На сцябельчатае шво можна дабудаваць крыжыкі. Можна толькі знізу, можна толькі зверху, а можна па дыяганалі альбо паралельна з двух бакоў. Зараз я пакажу, як гэта зрабіць. Робім пляцёначку, як і рабілі раней. Ось, на 2 адступілі. Фарміруем крыжык. Уніз мы яго замыкаем. Потым ізноў ідзём наверх на 2 вось сюды. І тут можам ужо зрабіць крыжык зверху. Вось мы пачынаем з гэтага кута, пашлі ўверх на 2 сюды, уніз на 2 і вярнуліся ў тую самую кропачку, з якой пачыналі верхні крыжык. Нібыта нічога і не было. А далей працягваем рабіць ніжні крыжык. Вось яны 2 зачапілі знізу, працягнулі, на 2 пашлі ўверх, зноў на 2 ўніз. І так працягваем. То бок вось зараз сюды ідём і ў гэтым месцы можам рабіць другі крыжык зверху. Вось ён крыжачак наш, дацягваю яго. Вяртаемся ў кропачку, з которой ён пачынаўся, наш верхні крыжык. Іду, скончваю ніжні крыжык, вось ён. Такім чынам можна працягваць і далей. А зараз пакажу, як дабудаваць крыжык яшчэ і ў ніжнім шэрагу. Зараз дабудоўваем яшчэ адзін крыжык праз касы, каб была ў нас такая пляцёначка, якую мы любім. Вось, дабудавалі гэты крыжык бакавы. А зараз можам зрабіць крыжык знізу. Пачынаем з гэтай кропачкі, пашлі па дыяганалі ўніз на 2 клетачкі, выцягваем голачку, пашлі ўверх, на 2 клетачкі улева і вярнуліся ў кропку, з которой мы гэты дадатковы крыжык ніжні рабілі. А зараз ізноў пашлі ўверх, зноў на 2 клетачкі і будуем новы крыжык, пачынаючы вось з касой. Уніз па дыяганалечкі 2. Уверх па дыяганалі 2, касая працяжка. Вось, уніз пашлі крыжык, закончваем, выводзім сюды голачку і з гэтай вось кропачкі фарміруем яшчэ адзін крыжык знізу. На 2 па дыяганалі ўніз і сюды выцягнулі на 2. На 2 дыяганалечка, на 2 назад і вярнуліся ў кропку, з которой гэты крыжык пачынаўся. Вось так, а далей працягваем ізноў галоўны асноўны шэраг, радочак са швом пляцёнка.